Прасілі расказаць пра кніжкі, которымі я карыстаюся, калі я паказвала кніжку пра выцінанку, то вось з яе і пачну. Гэта кніжачка Яўгена Сахуты, доктара навук гістарычных, і яна прысвечана выцінанцы. У гэтай кніжцы ёсць і аўтарскія выцінанкі сучасных мастакоў, і прыклады традыцыйных беларускіх народных выцінанак. Вось яны ёсць аднаколеравыя, ёсць на рознай паперы, розных аўтараў і аўтарак. Уся наша сімволіка, і дрэва, і птушкі, і анёлачкі, і млыны. Вось іконы таксама. Занавесачкі, бачыце, то. Конечно, у мяне ёсць кніжкі пра саломку, вось адна з іх такая, саломапляценне. І вось тут ёсць такія цацкі, бачыце, русалкі, і хаткі бабкі Ёшкіныя, ёсць рыбачкі і жабачкі, гэта ўжо аўтарскія больш такія працы. А ёсць і такія, которые больш да традыцыйных падобныя. Ну і вось пра тое, як рабіць павукі, таксама ў гэтай кніжцы ёсць. І, дарэчы, я такую кніжку бачыла, і яна і зараз ёсць у продажы, тэхналогія. Выдавецтва тэхналогіі яе прадае проста зараз, то калі вам падабаецца, можаце замовіць сабе. Мяне ўжо амаль не відаць, але ёсць вось мае 3 любімыя кніжкі пра беларускі традыцыйны строй. Ой, зараз пакажу вам, што там ёсць. Вось самая першая моя кніжка Лабачэўскай і Зіміной. Вось такая, па ёй я шыла сваю першую кашулю, которая у мяне была да юбілея вяселля. Ой, тут у мяне лісцікі усялякія. А вось тут ёсць такія узорнікі, вось разетачкі розныя, вось вышыўка для жаночых сарочак. Тут ёсць вышыўка вось для мужчынскіх сарочак. Асобна ёсць вышыўка для намітак. Тут расказана, вось гэта хустачка, такую хачу, вось такую хачу вышыць у хуткім часе для сябе. Тут расказана, з якіх раёнаў, з якіх рэгіёнаў, канкрэтна з якіх вёсак. І нават шыць вельмі зручна было па ёй, бо вось тут, калі прыводзіцца сарочка, то дадзена яе поўнае апісанне, то бок, з чаго яна была пакроена, якія памеры трэба ўзяць, каб зрабіць рэканструкцыю гэтага строю. У гэтай кніжцы ўжо больш ілюстратыўны матэрыял. Віннікава і Богдан аўтаркі гэтай кніжкі. І тут шмат прыгажэнных вельмі ілюстрацый. І вось яны пайшлі, такія прыгажуні розныя, з розных рэгіёнаў Беларусі, в розных колеравых гамах у іх. Ой, клецкі мой любімы. Вельмі хачу сабе такі каптурык зрабіць. Ось, хутка будзе, абяцаю проста. Вось намітачкі, як завязвалі ў розных рэгіёнах. Хлопцы, якія класныя. А таксама вось тут ёсць галаўныя уборы Давыдгарадоцкага строю. Некалі, калі я завівала намітку, пыталіся ў мяне, ці не ўмею я вось так закручваць. Пакуль яшчэ не ўмею. Гэта трэба, каб нехта мне паказаў і навучыў. Пакуль толькі вось на карцінках назіраю. Вось адзін з самых новых каталогаў беларускі касцюм. Гэта калекцыя Вольгі Демка. І тут вельмі прыгажэнныя проста фотаздымкі. Таксама па рэгіёнах паказана. Вось гэта маларыцкі строй. Вось гэта з Жабінкі. Тут альбо рэканструкцыя дакладная, альбо сапраўдныя аўтэнтычныя строі вось пачатку 20-го стагоддзя. Вось Навагрудскі наш такі, Панямонскі, Лельчыцкі. Вось тут у мяне беларускія арнаменты. У гэтай кніжцы больш пра посцілкі, а ў гэтай таксама яшчэ і пра вышыўкі. Прыгажэнныя кніжкі, абажаю іх гартаць. Давайце паглядзім. Ось Вольга Лабачэўская, ўжо узгадвалі пра яе посцілкі і дываны. Ой, проста вось адразу беларускі рай. Вось яны, кветкі, птушкі, ружачкі, разетачкі, вось каханне. Ну, ўсё, што толькі хочаш, на гэтых посцілках можна адшукаць. Таксама тут ёсць пра тое, як іх рабілі, як яны называліся, якімі спосабамі гэта ўсё ткалі, для якіх рэгіёнаў, якія колеры і традыцыі ткацтва характэрныя, то бок гэта ўсё ў кніжцы Вольгі Лабачэўскай. Кацар аўтар, арнамент у ткацтве і вышыўцы, гартаем гэтую кніжачку. Таксама шмат пра тлумачэнне, пра паходжанне вобразаў. І вось яны ў ткацтве і ў вышыўцы беларускай, якія прыгожыя карцінкі ёсць. Гэта ўсё рукамі нашых жанчынак было зроблена. Вельмі цікава чытаць і глядзець на гэтыя малюнкі. Ну, вось адносна нядаўна у мяне паявілася вось гэтая кніжка, яна была выдадзена ў 13-м годзе, але у мяне з'явілася толькі зараз. Яна пра беларускія абярэгі. То бок тут што і як бараніла беларусаў ад усялякай бяды. Тут шмат пра ўсё, і пра сітуацыі, у которых трэба было абярэгі прымяняць, і з якіх раслінаў іх рабілі, і што лічылася абярэгамі ў пабытовых нейкіх такіх рэчах. О, у мяне такі быў падобны каравай на вяселлі. Вось, таму цікавая вельмі кніжка, чытаць, не перачытаць.
Яшчэ одна прыгажэнная кніжка Алены Мікульчык пра шляхецкую кухню, бо беларуская традыцыйная кухня гэта не толькі дранікі ці там якія-небудзь аладкі. Яшчэ і шляхта нашая умела і любіла смачна паесці. Як вам, напрыклад, вішнёвы дэсертны суп з чырвоным віном і бісквітам? Хочацца пачаставацца такім? Альбо вось дарожны хлеб Барбары Радзівіл з соллю і фундукам. Чаму б не, правда? А во якая прыгажосць. Ячны суп гняздо ад Мікалая Радзівіла. Ой, некалі я ўсё гэта прыгатую, але яшчэ не сёння. Сёння ўжо, о, якая прыгажосць. Дзед. Вось такі вось пірог называўся дзед. І вельмі хіба што смачна ён выглядае. І гэта зусім не ўсе кніжкі. Вось у мяне за спіной сцелаж, і на ім яшчэ ёсць шмат кніжачак пра розныя беларускія традыцыі. Калі нешта цікавіць, пішыце, пытайцеся. Альбо калі хочаце больш поўны абзор некай кнігі, ну таксама пытайцеся, зробім і такое.